Калі б вам была адведзена ўсяго адзіная гутарка, у якой трэба змясціць толькі самае важнае, што б вы сказалі? Што ў жанчыны ці мужчыны побач з вамі самыя прыгожыя ў свеце вочы? Як жа цяжка часам знайсці словы, калі сапраўды ёсць што сказаць. Ілюзіі. Спектакль-маналог Цэнтра эксперыментальнай рэжысуры. П'еса Івана Вырыпаева, рэжысёр Таццяна Траяновіч. Настоящая любовь может быть только взаимной. А если один человек любит другого, а тот его нет, то первый тоже не любит по-настоящему. Он только думает, что он любит. Я узнала это буквально сегодня, на своем опыте. Чацвёра маладых актораў спавядаюцца публіцы пра ўзрушальна шчаслівае і доўгае жыццё дзвюх ужо пажылых пар з агульным лёсам, поўнага кахання, смеху, слёз, горычы і непарушнай упэўненасці, што каханне іх было праўдзівае, а не лжывае. Так что перед тем, как умереть, Сандра вдруг узнала, что Дэнни ей, оказывается, всю жизнь изменял. И что, оказывается, вот эти вот все его трогательные слова, какие он сказал перед смертью, все это было просто враньем. Але хіба можна быць у гэтым упэўненым? Хіба ёсць хоць нейкая нязменнасць у гэтым пераменлівым космасе? Усё толькі ілюзіі, чуе глядач і запытваецца ўсё мацней. Дэнни и Маргарет соприкоснулись ногами под столом. И Маргарет неожиданно спросила: «Скажи, Дэнни, как ты думаешь, мы бы могли с тобой переспать?» Я задам вопрос по-другому. Как ты думаешь, а мы бы могли с тобой стать любовниками? Мне кажется, все люди рассуждают по поводу любви и по поводу ее настоящей, она или не настоящая, и вообще, какая может быть настоящая. И Вырыпаев так запутывает всех в этой истории, что, ну, как бы иллюзии, все это иллюзии. Тым жа вечарам на сцэне Рэспубліканскага палаца культуры прафсаюзаў панавала зусім не ілюзорная, а жорсткая горкаўская проза жыцця. «На дне», Брэсцкі акадэмічны тэатр драмы. Рэжысёр Цімафей Ільеўскі. Умно! Дай пятачок. О, у меня всего 2 копейки. А я говорю, талант, вот что нужно герою. Дай, дай, дай мне пятак, и я поверю, что ты талант, герой, красивый. Дно — гэта не толькі аўтарская метафара, але і злабадзённая рэальнасць. Як часта ў нашых вялікіх гарадах, дзе нікому няма справы да іншага, мы адводзім вочы ад людзей з пячаццю безвыходнасці на твары, якія глядзяць на свет з-пад гор бруду і смецця. Кто это бил меня вчера? Тебе не все равно. За что били? Как ты играл, Играл. за это и били. Мерзавцы! Ці магчыма выбрацца з гэтага дна? Ці цяпліцца хоць іскра надзеі на гэта пад ашмоццем горкаўскіх персанажаў? Пьеса страшная, безнадежная, практически без света в конце тоннеля. Что-то нам подсказывает, что где-то настроение этой пьесы немножко совпадает с такими подводными течениями, которые в нашем социуме присутствуют. И нашли персонажа, через который мы выходим на этот свет. Во всяком случае, это не явный свет, но мы понимаем, что так жить нельзя. И вот эта тема, цоевская, земфировская, она в этом спектакле присутствует.